Аранжарэя Баранавіцкага эколага-біялагічнага цэнтра самая вялікая сярод такіх устаноў на Брэшчыне. У 4 секцыях агульнай плошчай у 400 квадратных метров вырошчваецца больш за 1,5 відаў раслін, у тым ліку з Афрыкі, Амерыкі, Австраліі. Тут есть очень большое количество экзотических растений с разных континентов. Вот, например, банан. В прошлом году он даже плодоносил. Гэтага першага ўраджаю бананаў, дарэчы, тут чакалі 8 гадоў. Пасля гэтага расліна традыцыйна гіне, але ў аранжарэі ўжо падрастае яе прыемнік. Сямікласнік Арсеній Філатаў даглядае тут за раслінамі ўжо 3-й год і нават марыць стаць фларыстам. Пры гэтым ужо зараз ён сапраўдны ботанік-эксперыментатор. Так как всяких насекомых тут не было, мы их сами кисточкой цветочки опылили. Но всего было цветочков 365 цветочков. Мы их опылили и образовались 20 плодиков. И вот мы ждем, когда эти плодики созреют, чтобы их посадить и вырастить маленькие драцены. Дарэчы, пладамі навучэнцаў эколага-біялагічнага цэнтра радуюць і іншыя расліны экзоты, напрыклад, папайя. Яе выгадавалі з насення, прывезенага з Афрыкі. Кажуць, за 2 гады ўжо неаднойчы прыходзілася абразаць з дрэва, таму што расце то з шалёнай хуткасцю. Праз кожныя 4 месяцы пачынае упірацца ў столь. А ўжо ў красавіку тут чакаюць чарговы ураджай пладоў. Также папайю называют хлебным и дынным деревом за счет того, что при запекании ее плоды издают запах свежего хлеба. А дынным деревом папайю назвали за счет того, что ее плоды очень похожи на дынь и могут достигать размера 30 сантиметров. А вось убачыўшы нядаўна плод напахіры, расліне, якая ў паўднёва-ўсходняй Азіі лічыцца дрэвам багацця, прыемна здзіўленымі былі нават педагогі цэнтра, што ўжо казаць пра навучэнцаў. Заметили у дерева плод. Мы удивились, почему мы не заметили, как оно цветет. Потом посмотрели в интернете, что там очень красивые цветы у пахиры. Мы еще больше удивились, как такую красоту невозможно заметить. Оказалось, что пахира цветет только ночью, и только одну ночь. Получается, что это единственный зарегистрированный случай в Беларуси, что пахира зацвела не у себя на родине. Асвойваюць тут і сучаснае ноу-хау у азеляненні. Напрыклад, зараз вялікай папулярнасцю карыстаецца стварэнне вось такіх жывых карцін, сапраўдных арт-аб'ектаў, на якіх замест палатна і фарбаў глеба і расліны. Рама наполняется грунтом из земли, сверху она покрывается сеткой и крепится планками. И обязательно покрывается мхом субстрат, чтобы растения дольше находились во влажном субстрате. В ячейке рамы мы сажаем укоренившиеся растения. В течение 3 месяцев она нас будет радовать своим зеленым цветом и своим рисунком. Алена Ракус, Юрий Печур, Юрий Титов, телерадиокомпания «Брест».